Беларускія народныя казкі. Лісіца-хітрыца. Дысклеймер. У гэтай казцы ёсць сцэны забойства і паядання мазгоў. Схавайце дзяцей. Жыў дзед ды баба. Нічога ў іх з гаспадаркі не было, толькі адна курачка-чубатка. Жылі яны, дажыліся, няма чаго варыць. Вось дзед і кажа бабе: «Баба, баба, звары хіба чубатку, ці што?» Баба замахала руками. «Што ты, дзед, надумаўся? Лепш мы голодныя будзем, а чубаткі я не дам варыць». Пачула гэта курачка, пабегла на двор. Знайшла там бабовае зерне і прынесла бабе. Дзед кажа: «Оць і добра, звары ты, баба, хоць гэтую бобінку». Паглядзела старая на бобінку. «Дзеду мой, дзеду, што за наедак з аднае бобінкі? Я для яе і гаршка не падбяру. Давай лепш пасадзім яе. Як вырасце, тады спячом цэлы бабовы пірог». «Дзе ж мы яе пасадзім?» – пытаецца дзед. «На поле. На поле яе варона выдзюбе. Дык на двары яе курыца выграбе. Тады давай пасадзім хіба ў хаце пад палацямі». Добра, згадзіўся дзед і пасадзіў бобінку ў хаце пад палацямі. Узайшла бобінка, ды давай расці. Расла, уперлася ў палаце. «Што, баба, рабіць будзем?» – пытаецца дзед. «Трэба палаце разбіраць». Дзед разабраў палаце, а бобінка як расці ды расці, дарасла да столі. «Што, баба, рабіць будзем?» – зноў пытаецца дзед. «Трэба столь разбіраць». Дзед і столь разабраў, а бобінка як расці ды расці, дарасла да страхі. Дзед і страху разабраў. Выглянула бобінка на свет. І давай расці яшчэ весялей, дарасла аж да неба. Узяў тады дзед торбу, палез па сцяблу на неба, абабраў спелыя струкі і вярнуўся назад. Зарадавалася баба. Цэлую торбу бабовых струкоў прынёс дзед. «Ну што, цяпер-то мы ўжо наядзімся пірага». Палузала баба струкі, высушала боб на печы, змалола і расчыніла ў дзяжы цеста на пірог. Цеста як расці ды расці. З дзяжы вон лезе. Палажыла яго баба на лапату, згладзіла пірагом, размалявала рознымі ўзорамі, каб прыгожы быў, ды ў печ. А пірог як расці ды расці, з печы на прыпечак лезе. Адсланіла баба засланку, а ён скок на хату, з хаты на парог і ўцёк. Кінуліся дзед з бабай даганяць пірог, ды дзе там? Так і не дагналі. Прыкаціўся пірог у лес. А тут насустрач яму рыжая лісіца-хітрыца. Схапіла яна пірог, выела мякіш, усярэдзіну шышак насыпала, ды пабегла з пірагом да пастушкоў. Знайшла пастушкоў у поле і кажа: «Пастушкі, пастушкі, дайце мне бычка-трацячка, я вам дам за гэта пірог». Бачаць пастушкі, добры пірог у лісіцы, жоўценькая скарынка, аж блішчыць. Так і хочацца яго паспытаць. Згадзіліся яны на мену і аддалі лісіцы бычка-трацячка. «Толькі ж глядзіце, не ешце пірага, пакуль я не заеду за горку», – кажа лісіца. Села яна на бычка верхом і паехала. Як толькі схавалася за горкаю, пастушкі кажуць: «Сядзем на пясочку, з'ядзім па кусочку». Разламілі пірог, а там адны шышкі яловыя. Падманула іх хітрая лісіца. Едзе лісіца на бычку, бачыць, на дарозе пустая павозка стаіць, а недалёка чалавек арэ. Падкралася яна цішком да павозкі, запрыгла ў яе бычка-трацячка, села на мяккай саломе і едзе сабе далей. Пугай бычка паганяе. Прыехала ў лес, насустрач ёй воўк ідзе. Збегаўся, змарыўся, ледзьве ногі валачэ. «Куды, кума, едзеш?» – пытаецца. «За 3-9 зямель у 30-е царства». «Чаго? Там, кажуць, курэй і каршуны не дзяруць». «А барану ў тым царстве ёсціка?» – аблізнуўся воўк. «Ды іх там хоць гадзі-гадзі. А, лісічка, сестрычка, вазьмі мяне з сабою, падвязі хоць мой хвост. Што адзін хвост весці, садзіся ўвесь ты». Сеў воўк, едуць далей. Сустракаюць мядзведзя. «Куды, кума, едзеце?» «За 3-9 зямель у 30-е царства». «Чаго?»
Там, кажуць, курэй каршуны не дзяруць, адказвае лісіца. Там, кажуць, бараноў хоць гаць-гаці, падтаквае ёй воўк. А мёду там много? Ды там, кажуць, і мядовыя рэкі цякуць. Мядзведзь зарадаваўся. То возьміце і мяне, хоць адну лапу падвязіце. Што адну лапу весці, садзіся ўвесь ты. Уселіся ўтраіх, едуць далей. Аж раптам зламалася аглобля. Лісіца кажа мядзведзю: «Схадзі, кум, прынясі аглоблю». Пайшоў мядзведзь у гушчар, знайшоў вывернутую елку і прывалок да воза. Убачыла лісіца, крыку нарабіла: «Ах ты, мядзведшчына, ах ты, дурнішча! Ці ж гэта лясіна для аглоблі?» І да ваўка: «Схадзі, куме, прынесі тонкую аглоблю». Пайшоў воўк і прынёс крывы яловы сук. Лісіца і на яго накрычала, плюнула ды пайшла сама па аглоблю. Тым часам мядзведь з ваўком з'елі бычка-трацячка, шкуру з саломай напхалі, на ногі паставілі ды пайшлі сабе пасміхаючыся. Вярнулася лісіца, бачыць ні ваўка, ні мядзведзя, толькі бычок стаіць. Прыладзіла яна аглоблю, села ў павозку, махнула пугаю на бычка, а той брык і паваліўся. Паглядзела лісіца на бычка і аб усім здагадалася. «Пачакайце ж вы ў мяне, я вам гэтага не дарую!» Пагразіла яна ваўку і мядзведзю, ды пайшла сваёю дарогаю. Шмат часу ішла, ці мала, а ў дарозе ўжо і восень яе застала. Сустракае ваўка, таго, што з'еў бычка. «Добры дзень, кум, як маешся?» «Дрэнна», кажа воўк, «нешта зяб на дажджы, аж увесь калачуся, зуб на зуб не трапляе». «То трэба новы кажух пашыць», раіць лісіца. «Праўду, кумка, кажаш», згадзіўся воўк. Пабег ён на выган, схапіў авечку і прывалок у лес. «Хопіць на кажух?» пытаецца ў лісіцы. «Мала», кажа лісіца. Прынёс воўк яшчэ адну авечку. «Цяпер хопіць?» «Не, яшчэ адну трэба». Воўк і трэцю прывалок. «Ну, а цяпер, кажа лісіца, трэба краўца шукаць». «Дзе ж мне яго шукаць, кумка?» «Я ведаю добрага краўца, хадзем да яго». Прывяла лісіца ваўка на луг. Там у кустах на прывязі жарабец пасвіўся. Вунь ён, кравец. Воўк зарагатаў: «Гэта не кравец, а жарабец. Не, кумка, як сабе хочаш, а розуму ў цябе мала». Лісіца пакрыўдзілася. «Ты пра мой розум не вельмі языком мялі. Я была разумнай і буду, а ты быў дурань, дурнем і застанешся». Тут ужо і воўк пакрыўдзіўся, аж узлаваўся. «Паглядзім яшчэ, хто з нас разумнейшы». «Не хваліся загадзя», кажа лісіца. «Лепш паглядзіш, як зараз з цябе шкуру знімуць». «Хто зніме?» ляснуў зубамі воўк. «Гаспадар гэтага коня». «Не можа быць», не верыць воўк. «Пабачыш, на чым жарабец навязаны?» пытаецца лісіца. «На вяроўцы». Лісіца засмяялася. «Ось і відаць, што дурань». «Чаму?» падскочыў воўк. «Жарабец на калу навязаны». «Не можа быць», залыпаў воўк вачыма. «Хадзем, пакажу». Прывяла лісіца яго да калка, за які быў прывязаны канец вяроўкі, зняла вяроўку, зрабіла пятлю і закінула ваўку на шыю. Воўк і азірнуцца не паспеў, як у пятлі апынуўся. Тады лісіца падбегла да жарабца, замахала хвастом. Той спужаўся, ды як драпануў да хаты, толькі падковы заблішчалі. Так і прыцягнуў у пятлі ваўка да свайго гаспадара. Ну, а там з яго і шкуру знялі. Вярнулася лісіца ў лес, закапала авечак у мох на запас. Адны толькі мазгі на абед пакінула, села пад елкаю і есць. Ідзе мядзведь, той, што бычка з'еў. «Што гэта ты, кума, жуеш?» пытаецца. «Мазгі, сляпы ты ці што? А дзе ж ты іх дастала? З галавы? І ты можаш дастаць, калі хочаш». «Як?» «Вельмі проста. Разганіся ды стукніся галавою аб дуб. Мазгі і выскачаць». «Дзякуй ж табе, кума, за добрую параду. Так і зраблю, а то есці даўно хочацца». Знайшоў ён самы тоўсты дуб, разагнаўся з усяй сілы ды грымнуўся ў яго лбом. Тут яму і канец.
як і гэтай жудаснай казцы. А мараль у гэтай казкі такая ж самая, як у маўчанні ягнят. Часам падманшчыкі застаюцца беспакаранымі, а часам развітваюцца з жыццём. Звычайная беларуская дзіцячая казка.